Вялікая колькасць уцекачоў, якія знаходзяцца тут, разумеюць, што Беларусь выкарыстоўвае уцекачоў як зброю супраць еўрапейскага звязу. Цяпер, калі еўразвяз у канфлікце з Беларуссю. Я думаю, што адзін з бакоў гэтага канфлікту так ці так прайграе. Або нас дэпартуюць, або мы патрапім на тэрыторыю Еўропы. Мы спадзяемся, што з увагі на адстойванне правоў чалавека і правоў уцекачоў еўразвяз урэшце мусіць саступіць. دەستی بەسراوە و پێم وابێت لەم جەنگە ئەبێت یەکێتی ئەوروپا پێم وانە یەکێتی ئەوروپا ئەو جەنگە بە ئێمە. Не думаю, што еўразвяз пачне супраць нас вайну, бо нас уцекачоў вельмі шмат, больш за 2000, і яшчэ больш людзей працягваюць прыбываць да мяжы каля Берасця і Горадні. خەڵک گێتە ناو لێشاوەکە و لە سنوورەکانی برێست و برۆ ناو ئەو سنوورانەی کە هەن. У мяне ёсць інфармацыя, што кіламетраў за 10 адсюль ёсць яшчэ 500-600 уцекачоў, якія чакаюць нагоды прыйсці сюды і далучыцца да нас. Але самае важнае вось што, калі нейкія ўцекачы захочуць трапіць сюды з гэтай міграцыйнай хвалі, кантрабандысты перавядуць іх за грошы, бо пашыраецца інфармацыя, што ў гэтым месцы больш шансаў, што еўразвяз адкрые мяжу і пусціць да сябе. Беларуская міліцыя сама дазволіла нам сячы дрэвы. Вось глядзіце, тут дрэвы, якія міліцыя сама дапамагла нам ссячы. Вось там міліцыя вярнула людзей, бо людзі пайшлі сячы дрэвы вельмі вялікім натоўпам. Міліцыя не дазваляе так хадзіць. Не ведаю, ці з гэтага відэа добра відаць. Калі вы бачыце, вось там усе хваёвыя дрэвы былі ссечаныя. Ёсць значна лепшыя месцы далей адсюль, дзе можна сячы дрэвы, і міліцыя дапамагае сячы іх там.